У пенсійнай сістэме дзірка. І дзірка там ужо даўно, гадоў 10. З таго моманту, як колькасць занятых у беларускай эканоміцы пачала імкліва падаць, а колькасць пенсіянераў расці. І на мінулым тыдні гэты факт прызнаў адзін з профільных беларускіх чыноўнікаў. Город Минск и Минская область, их объем поступлений в фонд полностью обеспечивает тот объем выплат, который приходится на граждан этих регионов. При этом остальные области, они у нас дотационные. Если говорить о самых дотационных, то здесь Витебская и Могилевская области, у них уровень дотации на уровне 22-20% составляет. Только Менск и Менская область забяспечваюць пенсии сами себе. Астатнія вобласці ўжо датацыйныя і далей будзе толькі горш. Калі 30 гадоў таму на 100 працаўнікоў было 30 пенсіянераў, то цяпер прыблізна 43, а праз 25 гадоў будзе 60. Беларуская салідарная пенсійная сістэма, калі пенсійнага фонду мы насамрэч не маем, і сённяшнія пенсіі выплачваюцца з бягучых збораў з работнікаў. Яна ўжо не вытрымлівае нагрузкі, далей жа будзе толькі горш. Які выхад? Ну, калі не рэфармаваць сістэму сур'ёзна, то або павялічваць памер плацяжоў у пенсійны фонд, а гэта значыць тармазіць і так спыненую эканоміку. Або, так, павялічваць пенсійны ўзрост. А куды яго павялічваць? Калі статыстычна, беларускі мужчына жыве на пенсіі 1 год. І нават шчаслівыя пенсійныя 13 гадоў беларускай жанчыны выглядаюць вельмі дрэнна на фоне іншых еўрапейскіх краін. Мінімальная пенсія 40% ад сярэдняй заработнай платы, паводле міжнароднай арганізацыі працы. У Беларусі цяпер каля 37. І гэта вельмі далёка ад еўрапейскіх 60%. Нават калі забыць пра сам памер заробку. У мінулым годзе падтрыманне пенсійнай сістэмы абышлося дадаткова амаль на 2 мільярды рублёў. Сёлета будзе больш, прасвету няма. Ніхто нічога мяняць не збіраецца. І ў чым прычына? Мне здаецца ў тым, што пенсіянер Лукашенко як бы не жыве на пенсію. А вы як думаеце? Бензін ўсё ж падаражэў. Але падаражэў неяк незаўважна, ўсяго на 1 капейку за літр. На фоне таго, што адбываецца ў Расіі, дзе ўкраінскія дроны так удала далятаюць нават да Арэмбургу за 2000 кіламетраў углыб. І дзе выведзеныя з ладу ўжо 30% магутнасцяў, дзе ў Крыме проста спынілі продаж паліва, а больш як у 50 рэгіёнах назіраецца пэўны дэфіцыт. Аб прыгожай лятучай над Масквою накрыўцы я і не згадваю. Пасля ўсяго гэтага, ўсяго 1 капейка здаецца па-божаму. Але пытанне, чаму ён увогуле даражэе? Сусветныя цэны на нафту вярнуліся з 3-месячнага турне. Курс долара на месцы. Расія пастаўкі сыравіны ў Беларусь не абмяжоўвае, а свабодны вываз і продаж нафтапрадуктаў з краіны немагчымы. Дык з чаго бензіну даражэць? Так, на фоне расійскіх праблемаў фіксуецца рэзкі рост паставак нафты на ўсход. Але нават калі ўся беларуская нафтаперапрацоўчая галіна пачне працаваць туды, на Крэмль, яна не развяжа і траціны праблемаў. А тут яшчэ і Зеленскі нам, ну, дакладней не нам, а Лукашэнку забараняе. Наўпрост заяўляючы, спыні пастаўляць паліва агрэсар. І судзячы з гісторыі, з выключанымі пасля вокрыку з Кіева рэтрансляторамі, у Менску Владзіміра Александровича, які раптам з гніды ператварыўся ў паважанага прэзідэнта, яго вельмі нават слухаюць, уважліва слухаюць, як прыслухоўваецца да яго і ў Крэмлі, і спрабуюць ціснуць на Лукашэнку. Паводле крыніцаў Wall Street Journal, Расія ўзмацняе ціск на Беларусь, дамагаючыся ад яе больш актыўнага ўдзелу ў вайне з Украінай. У якасці аднаго з галоўных рычагоў Масква выкарыстоўвае фінансавую залежнасць Менску. Які ж сюрпрыз. Залежнасць гэтая сёння выглядае катастрафічна. 2/3 гандлю, 3/4 вонкавага доўгу і 4/5 замежных інвестыцый. Да такога стану краіну трэба было ўмець давесці. Але Лукашенко, відавочна, не хоча лезці ў вайну, разумеючы, куды сёння, на 5-м годзе, всё ідзе. Наколькі мацнейшую зрабілася Украіна. І які ў яго выхад? Мне здаецца, найлепшае, што ён можа зрабіць, гэта прыкідвацца нямоглым. Ну, такім інвалідам. Маўляў, мы б Владзіміру, цару Владзіміровичу і радыя, але сам разумееш,
Но колькі у нас там сілу? Бедныя мы. Я вельмі спадзяюся, што абыдзецца.